Сябры, шчыра вітаю на YouTube-канале Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футбола. 1/16 фінала БТРа Кубка Беларусі. Мы на стадыёне Дзюш Груганы. І тут крумкачы, прадстаўнік другой лігі, прымае берасцейскае Дынамо, удзельніка БТРа вышэйшай лігі. Зараз гімн Рэспублікі Беларусь паслухаем, ну і далі я працягну эфір. Што ж, гімн прагучаў, давайте адразу да стартавых складаў. У першую чаргу, канешне, прадстаўлю брыгаду арбітраў. Максім Папок з Мазыра сёння галоўным будзе на полі. Яму дапамогуць Іван Аляшкевіч са Стопцаў і Сергей Васілеўскі прадстаўляе горад Смаргонь. Чацвёрты арбітр Сергей Набокін, ён са сталіцы. Александр Брайчэўскі, інспектар, прадстаўляе горад Орша, і дэлегат АБФФ, таксама мінчанка Святлана Грынкевіч. Гаспадары каманда Крумкачы. У воротах з першых хвілін Арсеній Кудзін, у яго на спіне нумар 1. Палявыя гульцы 5. Капітан Януш Ладуцька, 6. Давуд Рыбгаджыеў, нумар 7 у Владзіслава Марозіка, 8. Арсеній Старыкаў, 9. Расціслаў Серы, 12. Эбука Неджы, нумар 17. Іван Радзівонаў, 18. Алексей Баранаў, 20. Яўген Гардзейчык і нумар 77. Даніла Гоцман, ашолівае Крумкачы Владзімір Бушма. Дынамо з Брэста, галоўны трэнер гэтай каманды Александр Сяднёў. Такую адзінаццатку стартавага склада вызначыў галкіпер Александр Нячаеў, нумар 21. Сёння для яго дэбют у складзе дынамаўцаў. Другі нумар Андрэй Рыла, 4. Жарка Попович, нумар 5. Максим Ковель, 19. Дзяніс Грачыха, 23. Владзіслаў Лях, 25. нумар Владзіслаў Лошкін, 36. Гильерме Едес, 55. Капітан Алексей Лаўрык, 88. Дзяніс Кавалевич і нумар 99. Іван Зянькоў. Ну, у нас, в прынцыпе, на гэтай стадыі БТРа Кубка Беларусі ўсяго толькі два прадстаўнікі другой лігі. Гэта Вікторыя з Марынай Горкі, ну і вось адна з каманд, за гульнёй якой мы зараз будзем назіраць, гэта Крумкачы. Ну, зразумела, што фаварытам гэтай гульні не каманда Владзіміра Бушмы з'яўляецца, а, канешне ж, падначальная Александра Сяднёва. Ну, такі, ведаеце, сур'ёзны шлях яны адолелі у сталіцу. Ну і, канешне ж, прагнуць увайсці ось у пул каманд, якія прымуць удзел у 1/8 фінала. Пакуль трэба адразу мне пра гэта сказаць, ніводная з каманд, якія выступаюць у элітным дывізіёне беларускага футбола, вось на стадыі 1/16 фінала яшчэ са свайго шляху не, што называецца, не саступілі. Ну, вось кожная з каманд, улічваючы таксама удзельнікаў Еўракубкаў, МЛ Віцебска, Барысаўскі Батэй і сталічнае Дынамо, яны ўсе свае гульні выйгралі. Глядзім за гэтай атакай. Адразу ж дынамаўцы вельмі хутка выходзяць наперад ужо на пачатку, ну да, нават не на пачатку другой хвіліны, а ў канцы першай. Дзяніс Кавалевич вось так вельмі хутка засмуціў Арсеня Кудзіна. Ну, ось такая атака вельмі выдатная, я бы так назваў. Справа прайшла з перадачай у штрафную пляцоўку. Ну і вось хтосьці там забароўцаў Крумкачоў ўсё ж такі за 88 нумарам берасцейцаў не, что называется, ну,
не паспеў. Все ж таки Денис Ковалевич у один дотык здолеў мяч у вугал ворот адправіць. Ну, можа быць, мы у хуткім часе паўтор дачакаемся і паглядзім яшчэ раз, як гэты гол быў забіты. Ну і в прынцыпе тое самае, што я сказаў, пацвердзілася адразу ж. Падначальна Александра Сяднёва бяруць быка за рогі, ну і вось так выходзяць наперад. Ну, паглядзім, в прынцыпе, як гаспадары, якія, канечне, будуць на працягу ўсёй гульні карыстацца вельмі сур'ёзнай падтрымкай сваіх заўзятараў, вось адрэагуюць на гэты прапушчаны мяч. Штрафны удар толькі што быў, Януш Ладуцька налева згуляў, ну і зараз мяч у Неджы, з якім адгуляўся адразу ж Алексей Баранов. Ну, бачым, падціскае адразу ж Дынама. Тут вось у другой траціне ці нават перад фінальнай трацінай поля сапернікаў гэта, канешне, адразу набякае на тое, наколькі сёння прадстаўніку другой лігі будзе складана. Барацьбу за мяч мы зараз назіраем. Ну і вось так гуляе назад Уладзіслаў Лях. Канешне, калі аналізаваць стартавы склад дынамаўцаў, в прынцыпе, сёння нікога не можа здзіўляць, што ў ім апынуліся футбалісты, якія не так шмат выходзяць на футбольнае поле ў матчах БТР вышэйшай лігі. Ну, калі ж не набываць гульнявую практыку, як і ў кубку. І вось яшчэ адзін удар па варотах, на гэты раз Жарка Попович б'е галавой вышэй, папярычны мяч пролятае. Ну, зноў-такі атака праходзіць вось гэтым самым правым флангам. Тут, канешне, Владзіміру Бушму, які зараз апынуўся тут на мяжы, ну, такой імправізаванай, я б сказаў, тэхнічнай зоны, надта гэта не падабаецца, і адразу ж пэўныя меры, я думаю, галоўны трэнер Крумкачоў, ну так, вербальна, так я б, напэўна, сказаў, павінен прадпрыняць. Зараз парушэнне правіл фіксуецца чарговае Максімам Папком і, адпаведна, стандартнае становішча для берасцейскай каманды. Ну, тут так па-гаспадарску гэты мяч усталяваў Уладзіслаў Лях. Ён зусім нядаўна вярнуўся ў Дынама. Ну і побач з ім таксама ось аўтар першага голу ў гэтым матчы Денис Ковалевич і Гільерме Гедес. Ну вось думалася, што за пашкоджанне ўсё ж такі не здолеў ён сёння згуляць, але не, бразілец у стартавым складзе. Можа быць, нават ён зараз з левай нагой адважыцца прабіць. Так яно і ёсць, удар па варотах міма. Усё ж такі гэты мяч праходзіць. Ну, мне падалося, што Арсень Кудзін усё ж такі сітуацыю кантраляваў, хоць скачок ён зрабіў правы ад сябе бок, але адчуваў, мяч усё ж такі не ідзе ў створ варот. Ну што ж, з мячом Крумкачы, але в прынцыпе туды яго адправіць бліжэй хаця б да штрафной пляцоўкі, і ў іх не атрымліваецца. Ну, напэўна, лішнім будзе сказаць, што складаная гульня сёння будзе для каманды з беларускай сталіцы. Ну, пазмагаюцца Крумкачы, у гэтым няма ніякіх сумненняў. Тут за мяч змагаецца Уладзіслаў Лошкін, перадача гэтая не праходзіць ад Івана Зянькова. Аут на карысць Дынама. Максім Ковель будзе ўкідваць. Імкнецца ён знайсці Уладзіслава Лошкіна. Першы на мячы Лях, апынаецца на газоне футбаліст Крумкачоў, балюча крыху яму, ну і павінен, канешне, Максім Папок гульню спыніць. Ну, каб запытацца, ці трэба будзе прадстаўнікам медперсаналу ўсё ж такі на футбольным полі з'явіцца. Ну, зноў-такі трэба пэўную абмоўку мне зрабіць, што ось гэты гулец, якому зараз меддапамогу акажуць, будзе павінен 1 хвіліну за межамі футбольнага поля, калі гульня будзе ўзноўлена, правесці. Вось згодна з правіламі, якія ўступілі ў сілу ўжо вось з 15 ліпеня. Новы звод правіл. І таксама, канешне, Беларусь павінна гэтым правілам, што называецца, іх улічваць. Так, ну там балюча было Арсенію Старыкаву. У прынцыпе, я думаю, што наўрад ці не здолее ён гульню гэтую працягнуць, адпраўляецца за межы футбольнага поля. Ну і спрэчны мяч, ён у руках рэферы Максіма Папка.
Мы разумеем, па якой прычыне, ну, таму што не выходзіў ён за межы поля, зрабіў свісток. Трэба было, канечне, разабрацца арбітру, што там і да чаго. А мяч апынуўся ў гульцоў Дынама, і зноў яны імкнуцца правым флангам прайсці. Ну, гэта не так і лёгка зрабіць праз Зянькова. Ну што, можа быць прастрэл, можна зрабіць. І тут Эбука Неджи на падборы Грачыха ўсё ж такі першым не апынуўся. Можа быць, контратака нават у Крукачова атрымаецца, але не. Фіксуе арбітр парушэнне правілаў. Тут, ну, в прынцыпе, гэта спружына магла зараз так разгарнуць, што маглі там і праблемы ўзнікнуць у Александра Нячая упершыню ў гэтай гульні. Аднак вельмі пісьменна берасцейцы згулялі супраць Расціслава Серага. Ён там атрымаў штуршок. Зараз вось давайте на паўторы паглядзім. Ну, нават не штуршок, тут па нагах яго сапернік, як гаворыцца, тавару. Мяч у Крумкачоў. Ладуцька адгуляўся ў цэнтр. Тут ёсць Алексей Баранаў. Ну і пераводзіць он мяч на правы фланг. Правда, не надта моцна, не даходзіць да Данілы Гоцмана гэты мяч. А тут што? А тут зноў-такі Максім Папок робіць свісток. Ну і што? Першае папярэджанне ў нашай гульні так і ёсць. Гільерме Гедэс. Бачым, што, ну, расчараваны такім рашэннем рэферы. Спрачаецца бразілец. Ну, тут гэтага лепш не рабіць, каб вось, ну, такую увагу асаблівую да сябе. Увагу арбітра ўсё ж такі не прыцягваць. Ну, бачым, да? І давайте азначым, што Гільерме Гедэс — гэта цэнтральны абаронца. Ён ужо у нас на жоўтай картцы падвісае. Пэўныя высновы ўжо зараз Александр Сяднёў павінен зрабіць. Штрафны удар. Цяпер высновы павінен рабіць Александр Нячаеў. Можа быць, гэта будзе першая спроба Крумкачоў у гэтым матчы занепакоіць галкіпера Дынама. Каля мяча Януш Ладуцька. Глядзім. Ну, мягкий навес. Там першы на мячы Максим Ковель оказывается. На подборы Морозик. И борьба тут у... ближе до межу поля. Ну что, аут. Ага, адразу замена, вось такая вельмі хутка. Я так разумею, што Арсеній Старыкаў вось па выніках таго моманта, калі яму меддапамогу аказвалі, ўсё ж такі гульню працягнуць не здолеў. Хаця вельмі, канешне, гэтага хацелася, і я на гэта разлічваў. Ну, вось бачым, што футбольны бог распарадзіўся па-іншаму. Ну і ўжо на 9-й хвіліне ў гульню уступіў Міраслаў Тамковіч замест Арсенія Старыкова. Ну, вось такая змушаная замена. На яе павінен быў пайсці Владзімір Бушман. Не здольны па здароўі вось працягваць гэты матч кубкавы. Арсеній Старыкаў. Ну што ж, пажадаем яму, канешне, як мага хутчэй аднавіцца. Ну і зноў-такі маю спадзеў, што пашкоджанне не вельмі сур'ёзнае. Вязкая тут гульня ў цэнтры поля, і вось вырашыў яе Дзяніс Грачыха крыху абвастрыць. Вось перадачу рабіў наперад, але вельмі своечасова Арсеній Кудзін вароты пакінуў. Але мяч ж такі даходзіць ось у гэтым моманце. Цяпер ужо толькі не па цэнтры знаходзіцца, а злева Ложкін робіць Владзіслаў перадачу, і першы там на мячы Іван Радзіёнаў аказаўся. Аут для гостей. Ковель. Пас назад. Алексей Лаўрык. Ведаем мы, што тэрміновую вайсковую службу праходзіць сённяшні капітан Дынама. Ну, пэўна, ёсць пэўныя дамоўленасці, я так разумею, з вайсковай часткай. Дзесьці лаяльна ставіцца да гэтага ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Ну, гэта такая ўжо практыка, якая даўно існуе, таму сёння мы Лаўрыка і бачым у гэтым матчы. Бачым нават не толькі ў заяўцы, але і ў стартавым складзе. Вось ён цэментуе сэрца абароны Дынама разам з бразільскім футболістам Гільерме Гедэсам. Ось той якраз таки зараз правілы і парушыў. Тут ось у цэнтры поля. Ну, і зноў там праблемы са здароўем
у футболіста Крумкачова. Яшчэ раз давайте на паўторы паглядзім. Ну, падсеў відавочна тут пад саперніка. Паўднёвы-амерыканец, а ў яго ўжо ёсць жоўтая картка. Давайте гэта заўсёды памятаць. І, канешне, больш асцярожна павінен дзейнічаць, ну, у такіх вось момантах, канешне, Гільерме. Гуляе тут галавой Серы. Ну і вось такая, можа быць, падача ад Гоцмана. Гоцман нізам адкрываўся той самы Серы. Вось зрабіў ён пас гэты вертыкальны па фланзе нізам і адразу ж пайшоў адкрывацца. Мяч не дайшоў да яго, хаця ўсё тут вельмі дынамічна ад мінскіх футбалістаў развівалася. Ну, гэтая атака. 12 хвілін ужо правялі калектывы на футбольным полі. Нагадваю, што дынамаўцы наперадзе 1-0 дзякуючы хуткаму голу, які правёў Дзяніс Кавалевіч. Ужо на першай хвіліне. Аут. Мяч у руках Данілы Гоцмана. Камбінуюць крумкачы зараз, но прастрэліць тут Уладзіславу Марозіку не даюць. Вельмі пісьменна гуляе, но гэта быў, да, той самы Алексей Лаўрык. Паставіў ён саперніку спіну і нічога, в прынцыпе, тут прыняць вострага не дазволіў. Гэта Александр Няча. Я ўжо сказаў пра тое, што ён папомніў надоечы склад Дынама і суадносна сёння дэбютуе за берасцейцаў. Ну, пакуль што асаблівых праблем у яго не было. Можа быць, толькі пакуль. Лаўрык на Гедаса. Ну і той у фланг, лях, ох, збянтэжу зараз Уладзіслава сапернікі, і, адпаведна, мяч сыходзіць за межы футбольнага поля. Нават з абароны выйсці зараз у гасцей не атрымалася. Буйны план Гоцмана. Укідвае Уладзь на Серага. Ну і што там, за мяч ўсё ж такі Марозік не зачапіўся. Ковель. Памыляецца Ковель, ну можна прабіць па варотах. Хаця не так было, в прынцыпе, і зручна. Што ж такі падладкавацца і прабіць Міраславу Тамковічу. Вось ён буйным планам. Гэта той футбаліст, які зусім нядаўна на полі з'явіўся замест траўмаванага Старыкава. Ну, не прабіў, затое імкнуўся зрабіць перадачу, разрэз паміж абаронцаў. Ну, гэты пас быў занадта моцны, адпаведна, не прайшоў. Гуляе праз усё поле Дзеніс Грачыха. Кавалевіч, няблага. Ложкін. Ложкін у штрафную пляцоўку, але Дзеніс Кавалевіч у афсайдзе. Ну, крыху тут, канешне, увагі 88-му нумару не хапіла. Ну і крумкачы, як мы бачым, зараз не спяшаюцца. Неджы. Нас Арсенія Кудзіна. Бачыць галкіпер, што Гоцман сябе прапановвае. Барацьба, лях на вышыні ва ўсіх сэнсах. І вось тут закід пайшоў ад Януша Ладуцькі. Ну, можа быць, паспяшаўся ён, ну, з іншага боку, тут прымусіў яго менавіта вось так згуляць Дзеніс Грачыха. Канешне, тут хуткасці зусім іншыя прапаноўвае крумкачам сённяшні сапернік. Усё ж такі гэта прадстаўнік элітнага дывізіёна. Ну, вось каманд такога класа, канешне, у другой лізе няма ў саперніках крумкачоў. Таму, ну, сапраўды, я думаю, з пункту гледжання заўзятараў вельмі такая цікавая гульня для крумкачоў. Ну, а тут што? Тут Неджы парушае правілы на Жарка Попович. Ну, дасталася чарнагорцу. Ну і што? Гэта другая жоўтая картка ў гэтай гульні, і яе перад сабой бачыць нігерэц у складзе крумкачоў. Нагадаю, да, што ў нас яе эту самую жоўтую картку упершыню ў гульні пабачыў Гільерме Гедас. Ну і цяпер, да, паўтор, канешне, сведчыць, што, безумоўна, было парушэнне правілаў. Не ў мяч, а ў кость у такіх выпадках кажуць. Самае галоўнае, гэта штрафны удар, на які зараз напрацавалі дынамаўцы. Дзеніс Кавалевіч каля мяча. У сценцы тут два футбалісты. Ну, наўрад ці адважыцца на удар прамы. Кавалевіч так і ёсць. Сілавая падача, але ніхто на яе не адрэагаваў. Ну, в прынцыпе, мяч наколькі моцна, настолькі ж і нізка пайшоў. Ну, як да яго мог дайсці Алексей Лаўрык, хаця такі намер у яго быў. Ён туды імкнуўся і рвануў, але не паспеў.
Помыляются крумкачы. Ну, тут Евген Гардзейчык мог, конечно, больше просто згуляць, но для мясцовых заўзятараў балазе, што дынамаўцы ось гэтай памылкай невялікай не скарысталіся. Все ж таки дайшлі гаспадары амаль што да чужых ворот. Ну, там нічога не атрымліваецца ось у фінальнай траціне поля. Буйны план Алексея Баранова. Ён там зараз злева апынуўся і імкнуўся ўсё ж такі штосьці цікавае прыдумаць для крумкачоў. Ну вось той самы момант на першай хвіліне, вось калі Дзяніс Кавалевіч перадачай скарыстаўся. Ну, я так разумею, што аўтарам асіста стаў Владзіслаў Лошкін, і ён там на пазіцыі правага вінгера сёння дзейнічае ў складзе Дынама. Ну, адпаведна, ось на свой рахунак ён 1 бал па сістэме гол плюс пас таксама запісвае. Ну, што датычыцца крумкачоў, то вы разумееце, на мінулай стадыі БТР Кубка Беларусі гэтая каманда гуляла як прадстаўнік ўсё ж такі мінорнай лігі, ну і атрымала буйную перамогу, з'ездзіўшы ў адну са сталіц беларускага палеся, слаўны горад Пінск. 4-1 перамога над Стэнлесам, Расціслаў Серы, Януш Ладуцька, Алексей Баранаў і Канстанцін Цвяткоў адзначаліся галамі ў той гульні, якая прайшла, наколькі я памятаю, яшчэ ў мінулым месяцы. Ну, а прадстаўнікі БТР вышэйшай лігі вось якраз такі далучыліся да ўдзельнікаў другога па значнасці нацыянальнага турніра вось на стадыі 1/16 фінала. Так што для дынамаўцаў гэты матч дэбютны ў розыгрышы. Ну, на ўсялякі выпадак яшчэ раз гэтую інфармацыю, сябры, для вас у прамым эфіры YouTube канала АБФФ агучыў. Нечаеў гуляе тут з Максімом Ковелем. Прапаноўвае сябе там Владзіслаў Лошкін. Ну, Ковель адгуляўся з Лаўрыкам. Гедас. Жарка Попович вельмі нізка. Спакойна гуляе Гардзейчык. Ковель. Нема варыянтаў наперадзе, таму Максім гуляе вось так назад з галкіперам. Ну, тут спяшацца, в прынцыпе, прадстаўнікам горада над Бугам няма куды. Гедас гуляе галавой Кавалевіч. Ну, тут, в прынцыпе, мог, напэўна, прачытаць той же Жарка Попович ці Владзіслаў Лошкін і туды рвануць на мяжу штрафной пляцоўкі і зачапіцца, пастарацца за гэты мяч. Ну, а тут яшчэ адзін фол. Неправы Даніла Гоцман. Парушыў он правіла на Владзіславе Ляху. Яшчэ раз давайце паўтор глядзець гэтага парушэння правілаў. Ну, тут так. Тут ўжо разумеў Гоцман, што ніякім чынам яму не давядзецца да гэтага мяча дайсці, так што ось супраць Владзіслава Ляха згуляў менавіта так. Ну, пэўны час скарыстаў для сябе 23-й нумар Дынама, крыху так у такім вось стане, так будзем так сказаць, скручаным на газоне пабыў. Ну, а цяпер штрафны. Кавалевіч падачу рабіў, ну, зноў-такі не вельмі ўдала. І цяпер ужо мяч сыходзіць ад Міраслава Тамковіча за межы футбольнага поля. Лошкін укидывае на Зянькова. Тут з ворот Кудзін выходзіць. Все спакойна ў штрафной крумкачоў. І спяшаецца першы нумар гэтай каманды. Можа быць і дарма. Тут хацелася б, каб галкіпер, канечне, больш упэўнена гэты мяч у гульню водзіў, больш дакладна ў гэтым выпадку. Ну, а тут, канечне, ўжо ніякіх шансаў не было Владзіслава Марозіка да мяча дайсці, таму ён падштурхнуў у спіну Дзяніса Грачыху. І зноў гаспадары гэты мяч страцілі. Попович імкнуўся праз Ляха згуляць. Гардзейчык. Няблага.
Короткая передача, як письменно зараз на опередженні дзейнічае Алексей Лаўрык. І, может быть, зноў-таки атака атрымаецца з ударом по воротах. Передача, Ложкин у штрафной, б'е ў ближний угол і забівае. Як мяч зараз прайшоў у вороты. Ну, просто дзіва дзіўнае. Тут, конечно, помылку мы павінны Арсения Кудзіна зафіксаваць. Ну, з такога вугла, конечно, ну, нельга пропускать. Голкипер нават другой лігі. Мне ўсё ж таки так падаецца. Владислав Ложкин становится аўтарам гэтага гола на 22-й хвіліне. Ну, яшчэ раз, конечно, мы гэты гол на паўторы побачым. Ну, да. Прострел. Голкипер, конечно, я думаю, чакаў у гэтым моманце. Аднак, вось, можа быць, так, в принципе, і меркаваў згуляць Владислав Ложкин. Тут у яго трэба запытацца і, конечно, разлічваць на шчырасць пры адказе. Ну, занадта рана на колени просто Арсений Кудзін опусціўся. Яшчэ раз мы паглядзім. Ну, і гэты удар Гардзейчык ужо ніяк заблакаваць. Ці то удар, ці то прострел не здолеў. Так што лік 2-0 стаў, яшчэ раз скажу, на 22-й хвіліне. Ну, да, і ситуация, в якой крумкачы апынуліся, ну, такая незайздросная, мякка кажучы. Ну, зразумела, што сапернік вышэйшы класам, все гэта ясна, але, ну, такія галы пропускаць, ну, ось першыя ўжо на першай хвіліне, так, ну, што можна сказаць, каманда з распранальні не выйшла, ну, можа быць так, такі штамп журналістскі, каментатарскі, але, можа быць, так яно і было. Ну, і гэты гол, ну, таксама, я думаю, наўрад ці ён выцякаў з логікі гэтай гульні. Ну, самое галоўнае, што заўзятары мінскага клуба не супакойваюцца, іх галасы вельмі добра гучаць вось тут на гэтым, ну, такім вельмі сімпатычным стадыёне Дзюж Груганы па вуліцы Сярова ў беларускай сталіцы. Гардзейчык. Перадачу робіць направо. Гоцман, яго апярэдзіў лях. Можа быць, зноў гэта будзе вельмі хуткая атака. Кавалевіч у штрафной пляцоўцы. Перад ім Неджі падае Кавалевіч. Ну, тут, конечно, вельмі чыста ў адборы згуляў нігерэец. Бачым, наколькі праблемна, конечно, крумкачам выходзіць з абарон. Нават калі яны ўжо мяч, як падаецца, ўзялі пад кантроль. Адразу ж страта. Лаўрык. На Ковеля. Ложкин. Ну і тут... Так, гэта быў не Ложкин, даруйце, а Рылач. Яго тут апярэдзілі. І ось такі удар ад Жарка Поповича. Адразу ж пайшоў, не ўваходзячы у штрафную пляцоўку. Чарнагорац прабівае. Ну, вышэй створа мяч праходзіць. Ну, не ведаю, можа быць, нават Арсений Кудзін тут, калі што, і сейф выдатны зрабіў, но нам тут, да, намекаюць на то, што, можа быць, Рылач тут вот перад гэтым яшчэ правілы парушаў. Ну, Максим Попок прапанаваў камандам гэтую гульню працягнуць, і ўсё гэта скончылася ударам балканца. Кавалевіч. Ложкин тут побач з Денисом Кавалевичем апынуўся на левым фланзе. Перадача на Кавалевича. Ну і той памыляецца. Баранов гуляе назад. Морозик. Ну і вось зноў страта. Ніяк да гэтага мяча Ростислав Серый не здолеў бы, канешне, паспець. Яшчэ адзін фол з боку гаспадароў. Ну, гэта, конечно, нікаго і не можа здзівіць. Ось такая іх колькасць вялікая. Ну, таму што калі ты не паспяваеш, да, не паспяваеш гэтыя перадачы перарываць, хутка мяч страчваеш, то, конечно, просто вымушана, ну, такая чалавечая фізіялогія, да, ужо ісці тут хоць неяк, і, адпаведна, гэтыя парушэнні правіл будуць здарацца. Ну, і гэта толькі ў нас экватар першай паловы. Ну, в принципе, за 90 хвілін каманды маюць магчымасць зрабіць на гэтай яшчэ стадыі БТР Кубка Беларусі 7 замен. Ну, я упэўнены, што ў першую чаргу Владзімир Бушма ось гэтай опцыяй будзе карыстацца. Ну, цяпер зноў-такі з фланга правага прайшла перадача. Ну, ось у тым моманце, дарэчы, можа быць, нават і не Ложкін рабіў ўсё ж такі пас Андрэй Рылач. Ну, там складана было ўсё ж такі ідэнтыфікаваць футбаліста.
Ну так ці інакш, Кавалевіч сваім шансам ужо першым у гэтай гульні скарыстаўся на 100%. Гоцман атрымлівае мяч на правым фланзе. Глядзіць наперад 77 нумар. Кароткая перадача. Марозік. І супраць яго Гедес. Не так проста там паўднёваамерыканца прайсці. Не, все ж таки показывае Максим Попок, што мяч у гульню трэба ўвесці з аўта бразільцу. Жарко Попович назад гуляе. Ну, атрымалась перадача такая на Александра Нечаева. Лаўрык. Грачыха сябе прапанаваў на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Ну і адразу ж сюды налева. Тут Жарко Попович. З гэтым гульцом, в прынцыпе, і берасцейскія заўзятары, і ўсе тыя, хто сочыць за беларускім футболам, яшчэ па вялікім рахунку толькі знаёмяцца. Мы яго моцных бакоў, уласцівасцей яшчэ не асабліва ведаем. Ну, цікава будзе паназіраць. Зянькоў б'е ў далёкі вугал, но мяч не так, каб моцна пайшоў. В прынцыпе, галкіпер Крумкачоў сітуацыю кантраляваў. Ну, вось гэта той самы Уладзіслаў Лях, які да мяча зараз і прыклаўся. Шмат, канешне, сваім сённяшнім апанентам Крумкачы дазваляюць яшчэ раз на паўторы. Ну, вось такую скідку зрабіў. Уладзіслаў Лях на Ложкіна. Ложкін там, здаецца, все ж таки прабіў. Ну, прабіў. Мы бачылі самі як. Закидывае Баранов. Такая неблагая дыяганаль на Рыбгаджиева. Робіць перадачу назад. Тамкович. І тут Неджи. Апярэдзіў Ложкіна. Баранаў на Гоцмана. Заўсёды футбалісты гаспадароў ведаюць, што Гоцман ёсць там справа, і в прынцыпе у большасці выпадкаў ён свабодны, ніхто там яго асабліва і не апякае. Попович наперад гуляе, Кавалевіч, супраць яго Гардзейчык. Ну што зараз Дзяніс будзе прыдумваць? Не праходзіць гэты пас, уважлівы Яўген, і толькі аут для дынамаўцаў. 29-я хвіліна у нас у разгары. Лік 2-0 на карысць Дынама. Тут супраць Поповича адразу два футбалісты змагаліся. Ну і, канечне, гэты калектыўны адбор павінен быў спрацаваць. Так і атрымалася. Гардзейчык. Ну, чакае ён прапаноў ад сваіх футбалістаў, ад сваіх паплечнікаў. Уздоўж бакавой мяч ляціць. Першы Лях. Ну, а тут Рылач. Грачыха, Лаўрык. Спакойным мячом валодаюць зараз берасцейцы. Попович. Ну, цяпер можна абвастраць. Аднак не так моцна, як трэба было. Ўсё ж такі гэты пас рабіў на Ляха Чарнагорац. Так што зноў аут для каманды гаспадароў. Ну, ось зараз размаўляе з Данілам Гоцманам Владзімір Бушма, галоўны трэнер Крумкачоў. Рылач у цэнтры поля, чакае ён зноткі адкрывання ад сваіх партнёраў. Памыляецца Лаўрык. Ну што, гэта магчымасць прайсці да варот Нячаева? Не. Зноткі захліснулася гэтая атака у самым яе зародышы. Тамкович. Мяч у цэнтры поля. Ну і застаецца Ляху. Той бачыць, што ёсць вольны Ложкін. Ідзе перадача. Ну тут узніклі праблемы з запрацоўкай мяча. Ну ніяк. Ось так цягнучыся ўжо да яго нагой не мог утаймаваць гэты самы мяч Уладзіслаў Ложкін, аўтар другога гола ў нашай сённяшняй гульні.
Нагадваю, гэта 1/16 фінала БТР Кубка Беларусі розыгрыша 2026-27. Кудзін моцна наперад. І Зяньков. І адразу ж на Ложкіна. Выхад сам-насам. Ох, Ложкін тут схібіў, канешне. Ну, не буду я ўжо такіх гучных слоў казаць, што піжоніў. Ну, хацеў элегантна перагуляць, канешне, Арсенія Кудзіна. Не атрымалася у Владзіслава. Можа быць, у гэтым наступе штосьці атрымаецца. Не, Ложкін у афсайдзе быў, прабіў паварот Кавалевіч, а Арсеній Кудзін зараз звяртае на гэта ўвагу Максіма Папка. Маўляў, ну, пасля свістка ж нельга гэтага рабіць. Трэба, каб паважаны арбітр ты гэтага хлопца папярэдзіў жоўтай карткай, ну Максім Папок гэтага рабіць не стаў. А гэта все тыя, хто душой і сэрцам заўзеюць за каманду другой лігі, цяпер ужо другой лігі, хаця мы памятаем, што крумкачы ў ранейшы час выступалі нават і ў элітным дывізіёне нашага чэмпіянату. І, ну, выступалі няблага, мякка кажучы. Для каманды прыватнай гэта было, канешне, ну, такое вельмі цікавы досвед, цікавы час. Здаецца, гэта было толькі учора, ўжо колькі гадоў прайшло. Яшчэ адзін фол. Зараз мазырскі арбітр зафіксаваў. Гедес на Лаўрыка. Ну і тут Ковель, канешне, заўсёды ёсць справа. У 3 цэнтр дэфы. Нават у гульні з прадстаўніком другой лігі Дынама гуляе. Ну, ось ад сваёй тактыкі Александр Сянёў ні на крок не ідзе. Вектор атакі берасцейцаў перайшоў на правы фланг. Тут Зяньков памыліўся, і гэта аут для каманды крумкачы. Няма асаблівых тут варыянтаў для Івана Радзівонова. Цяпер ён толькі ўкідвае. Галавой гуляе Ковель. Баранаў. Ну, і зноў-такі барацьба тут. Мяч падхоплівае Дзяніс Грачыха. Не спяшаецца, гуляе назад. Ведае, што Гедес заўсёды ёсць побач, калі што. Калі няма варыянтаў, каб разварочваць атаку, вырушваць наперад. Грачыха зноў гуляе ён са сваім абаронцам. Ковель. Гедес. На Поповичу один дотык Ложкін. Тут таксама Зяньков. Ложкін налево. Владзіслаў Лях на Ложкіна вельмі моцна. Ну, может быть, так психологично, конечно, разумеют футболисты Александра Сяднёва, что, ну, некалькі крокаў да перамогі і, адпаведна, да выхаду ў 1/8 фінала не зрабілі, таму дзесьці гэта можа нават на іх дзеяннях і адбівацца. Вось як у моманце папярэднім, які мы пабачылі. Ну, больш мякка можна было б, канешне, згуляць і, адпаведна, атаку давесці да лагічнага завяршэння. Аднак не, гэтага не адбылося. Ну, дынамаўцы разумеюць, усё роўна, так ці інакш, вось так доўга крумкачыхай мячом завалодваў. Калі завалодваюць, то доўга ім, канешне, распараджацца проста за ўзроўнем майстэрства не здолеюць. Тамковіч. Ну, вось некалькі перадач прайшло. Як бы насуперак таму, што я толькі што сказаў. Цяпер мяч зноў-такі ў дынамаўцаў. Лях. Гедес і, адпаведна, направа ён гуляе. Ковель, Зяньков. Все футболисты крумкачоў за лініяй мяча. Гедес. Владзіслаў Лях. Гоцман. Ага. Все ж таки, да. Прынцыпова ставіцца Максім Папок. Ось
у гэтым моманце. Трэба мяч увесці менавіта адтуль, дзе межы футбольнага поля і пакінуў. Так што не варта было тут спяшацца Гоцману. Мяч будзе ўводзіць у рэшце-рэшт Яўген Гардзейчык. ГДС гуляе галавой. Барацьба тут Гардзейчыка і Кавалевіча. Грачыха. Попавіч. Ну і што? Ну і што тут? Атрымаў Попавіч гульнявы момант. Ну, вырашыў Максім Папок, што нічога тут не было. В прынцыпе, там і так ёсць. Нічога там асаблівага не здарылася з чарнагорцам. Ну, уздымацца трэба. Падача Ковеля. Удар па варотах. І што? 2-0. Гэта я маю на ўвазе лік крумкачы Дзеніс Кавалевіч. А ён зараз стаў 3-0. На 37-й хвіліне Дзеніс Кавалевіч. Зноў вось гэты пас. Зноў гэты пас з правага флангу праходзіць, і зноў там ніхто не паспявае выскакнуць вышэй ўсё ж таки за форвард Дынама і яму перашкодзіць. Вось так проста і лёгка галавой мяч у сетку пераправіць. Ну, можна і патанчыць, чаму б і не. Вось ўсё ж таки настрой у дынамаўцаў вельмі і вельмі файны. Зараз вось пасля таго, як лік ужо стаў такім буйным. 3-0 на іх карысць. Гэта Дзеніс Кавалевіч, аўтар галявога дубля. Канешне, у хуткім часе, спадзяюся, калегі дадуць нам паўторы. Мы яшчэ раз атрымаем сапраўды асалоду ад гэтага голу. Ну вось, калі ласка, да. Ну тут Гардзейчыка пераскокнуць і выйграў яго пазіцыю. Напэўна, можна нават і так сказаць. Дзеніс Кавалевіч выскакнуў вельмі высока, і у самай высокай кропцы ён гэты мяч адпаведна і здолеў ось так пераправіць у вароты Арсенія Кудзіна. Ну, думаю, што замены хутчэй за ўсё пойдуць у перапынку ад аднаго і іншага трэнерскіх штабоў. Паглядзім. Ну, ёсць каму уступіць у гульню. Тут вельмі такія буйныя ростары рэзервістаў. Канешне, перад перапынкам абавязкова ўсе прозвішчы для вас, сябры, назову. Моцна гуляе Жарка Попавіч, занадта моцна. Канешне, Ложкін нават калі б такой крэйсерскай хуткасцю валодаў, не паспеў бы. Гардзейчык. Гоцман. Няблага Марозік. І што тут Попавіч на Марозіку фол робіць. Штрафны удар для крумкачоў. Ну, большая частка гульняў 1/16 БТР Кубка Беларусі учора прайшла. Я думаю, што не асабліва варта ўвагу на выніках засяроджваць. А вось пра тыя гульні, якія сёння былі праведзеныя, можна колькі слоў сказаць. Ну, вось у гарадзенскага Нёмана сур'ёзныя праблемы ўзніклі ў матчы з прадстаўніком першай лігі Салігорскам. Толькі ў дадатковы час хлопцы Ігора Кавалевіча здолелі ўсё ж такі забіць гэты пераможны гол. Выйгралі 2-1. Славія 5 галоў у вароты Пінскай Валны правяла, 5 безадказных. Ну і адпаведна, ось сёння Вікторыя з Марнай Горкі б'ецца ў матчы з Белшынай. Ну, там гульня пачалася а 17-й, так што выніку яшчэ пакуль няма. Ну і ёсць павінен быць ужо вынік гульні Орша Нафтан Новополацк. Абавязкова пра вынік гэтай сустрэчы, канешне, сябры, для вас скажу. Пакуль мы бачым, што футбалісты Александра Седнёва
не спяшаючыся мячом валодаюць тут бліжэй да сваіх варот. Грачыха на Лаўрыка, ну і з ноткі на Ковеля. Зянькоў, бачу, дзе апынуўся на правым фланзе, сябе прапанаваў. Адпаведна, тут не хапае зараз гульца ў цэнтры поля. Грачыха. Праз лева Лях. Праз Дзяніса Кавалевіча. Зноў Уладзіслаў Лях. Можна хуткасць тут набіраць. Гоцман зрывае гэтую атаку. Зноў крумкачы не паспяваюць, і зноў нічога іншага не застаецца, як збіваць з ног футбалістаў саперніка. Яшчэ раз глядзім на паўторы. Ну так, прытрымліваў, канешне, тут 77-й нумар саперніка Дзяніс Кавалевіч каля мяча. Ну мы памятаем, што не такімі якаснымі былі падачы яго ў мінулыя разы, як зараз будзе. Глядзім. Высока мяч ідзе, ну і зноў не ўдала. Ну, не ідзе ў Дзяніса Кавалевіча. Вось бачым мы, што галавой у гэтым матчы ён гуляе больш якасна, да, больш эфектыўна, чым вось, калі падыходзіць да выканання гэтых стандартаў. Ну, можа быць, трэба Александру Седнёву пэўныя змяненні зрабіць, прызначыць кагосьці, хто іншы будзе вось наступным разам падачамі гэтымі са штрафных займацца. Ковель. Праз Рылача Зянькоў сябе прапанаваў, Рылач гуляе назад на Лаўрыка. Грачыха. Праз Жарка Поповіча. І вось тут ёсць прастор перад чарнагорцам на Ляха. Лях, і мяч зрываецца з нагі Уладзіслава. Вось гэта да, сябры. Я абяцаў, што распавяду пра сітуацыю, якая склалася ў матчы Оршы і Нафтана, такім вось віцебскім абласным дэрбі. Нафтан вёў з лікам 2-0, аднак на 84-й і 89-й хвілінах аршанцы здолелі лік зраўняць. Зараз там дадатковы час ідзе. Вось гэта да. Ну, напэўна, нашаму сённяшняму інспектару Александру Брайчэўскаму цікава будзе, асабліва, як там все скончыцца. Нагадваю, што ён прадстаўляе горад Орша. Няшмат часу у нас застаецца да сканчэння першай паловы. Безумоўна, перавагу, якой дынамаўцы карысталіся. Ну вось, першага моманту пад мае гэтыя словы і ад Крумкачоў. Мы дачакаліся моманту з ударам у створ варот, но ён быў і слабым, і, адпаведна, па пазіцыі Александра Нечаева. Тым не менш, Уладзіслаў Марозік, ну вось, так сябе праявіў. Вось завяршальнікам, будзем так казаць, гэтай атакі. Андрэй Рылач на Максима Ковеля назад. Пазіцыйны наступ у канцы тайма ад берасцейцаў мы з вами назіраем. Ну тут вось супраць Ляха адразу два сапернікі было. Ну і вось такімі агульнымі высілкамі Гоцман і серы мяч у яго аднялі. Зараз даведаемся, колькі будзе кампенсавана Максімам Папком да першага тайма. Ну, да, мінімум 1 хвіліну каманды перагуляюць. Нагадаю, Дзяніс Кавалевіч лік адкрыў на першай хвіліне, і ён жа яго зрабіў на 37-й 3-0. А паміж гэтымі галамі мы пабачылі трапны стрэл Уладзіслава Алошкіна ў сярэдзіне тайма. Ішла тады 21-я хвіліна. Яшчэ раз давайте паглядзім. Ну, вось так прыдумалі, што называецца, на дваіх. Расціслаў Серы такі чарпачок зрабіў з фланга. Ну і адпаведна Уладзіслаў Марозік здолеў прабіць. Ну вось так не прасачылі за ім. Ну, я думаю, гэта была зона адказнасці Алексея Лаўрыка. Ён у нас самы цэнтральны з цэнтральных абаронцаў Дынама. Еда з галавой гуляе Зянькоў. Уладзіслаў Лошкін на Рылача.
Но пакуль Іван Зінько у брэсцкім Дынама, не ў сталічным, хаця такая інфармацыя праходзіла, што ёсць сур'ёзная ў ім зацікаўленасць. Можа быць, цяпер гэта ўжо і не зусім так. Сябры, апошні свісток, толькі што мы пачулі Максіма Папка ў першым тайме. 3-0. Дынама мацней пасля першай паловы, мацней за Крумкачоў. Ну і я думаю, што можам мы зараз разам з камандамі адправіцца крыху адпачыць. Вернемся на стадыён Дзюж Груганы праз 15 хвілін. Вы можете покинуть свои добраахвотные ахвяранні у намёце з атрыбутыкай ці набыць рамку сённяшняга матча. Усе гэтыя сродкі пойдуць на дапамогу Мацею Маркову. Разам зможам перамагчы. Ну как выращивать? Тут видно камера. Так нечаянно, что это дергалось, гол проебал, что ли? Ну, вначале я просто не видела нас. Темно было, не знаю. Да не знаю, что, ну мне не светилось. Да, я вот это дергаю туда-сюда, у меня ничего не работает. Сейчас плохо. Да, но он блин, стоит не ровно. Да. Диапазон должен быть 5 и 6. Примерно от 4 до 6. Ну, понимать, где мне фильтр ставить, я так делаю. Я выставляю на фильтр, чтобы вот эта вот хрень была от 4 до 6. Да, индофильтр правильно.
Сябры, мы вяртаемся на дзюж Груганы. Другі тайм матч 1/16 фінала БТР Кубка Беларусі. Крумкачы, Дынамо Брест. Лік на карысць гасцей. Лік буйны 3-0. Нагадваю, галевы дубль аформіў Дзеніс Кавалевіч на першай 37 хвілінах. Ну а яшчэ адзін гол правёў Владзіслаў Лошкін на 21-й. У нас у перапынку Александр Сяднё, галоўны трэнер дынамаўцаў, зрабіў замену. Замена тычыцца обороны. Александр Паўлавец под номером 22 заменил Алексея Лаўрыка. Так что гэта первая рокировка, еще раз скажу, с боку гостевой команды. Нагадаю, что у дебюте гульни Владимир Бушма вымушаны был поменять Арсения Старикова. Замест яго ўжо на 9-й хвіліне выйшаў Мирослав Тамкович. Ну, тады просто праблемы са здароўем у Старыкова узніклі. Так што вось такія справы. Ковель гуляе назад. Вось якраз таки на Александра Паўлаўца, які толькі на газоне з'явіўся. Ну, пэўнай крытыцы Александр Паўлавец за некаторыя, конечно, свае памылкі подвергаўся з боку галоўнага трэнера. Ну, упэўнены я, што ўзаемаадносіны паміж гэтым вопытным спецыялістам і не менш вопытным гульцом цудоўны. Аднак, ну, конечно, як не будзе уздзейнічаць на гульца трэнер. Ну, гэта просто немагчыма нават уявіць. Сёння Паўлавец ось выходзіць на поле толькі у другім тайме. У нас парушэнне правілаў было зусім нядаўна. Ну, што сказаць, чыстяком крумкачы гэта рабілі ў першым тайме. Гедэс пас рабіў са штрафнога ў цэнтр. Але там добра згуляў галавой 18-й нумар. Гэта быў Алексей Баранаў. Цяпер ужо будзе іншы стандарт вуглавы для дынамаўскай каманды. Яна, канешне, сур'ёзнай перавагай валодала на працягу ўсяго першага тайма. Ну і гэта ўсё вылілася ў 3 дакладныя удары. Ну а падаваць пойдзе Владзіслаў Лях. Вось ён буйным планам на нашых экранах. Такая лампавая тут атмасфера на стадыёне дзюж Груганы. Хто, канешне, тут бываў, то, я думаю, са мной пагодзіцца. Побач трыбункі, все вельмі і вельмі так па-хатняму, што называецца. Ну, гэтая падача Ляха ні да чаго цікавага не прывяла. Мяч сышоў у рэшце рэшты за межы футбольнага поля. Сышоў ад крумкачоў. Так, гэта аут для белых. Падаваў углавы, цяпер будзе ўкідваць Лях у штрафную пляцоўку на Дзеніса Кавалевіча. Той вось так на Лошкіна. Лошкіна тут пераскокнуў. Мне падалося адразу абаронца. Ну і сутыкнуліся хлопцы галовамі. Гэта, канешне, сур'ёзна можа быць, таму адразу медперсанал з'яўляецца на сінтэтыцы стадыёна Груганы. Хто там сышоўся у паветранай гэтай барацьбе з Лошкіным? Ну, тут пакуль гэта не зусім зразумела. Ну, будзем зноў-такі спадзявацца, што ўсё там скончыцца без пашкоджанняў. Так, это быў Іван Радзіёнаў, ну і Владзіслаў Лошкін. У гэтай барацьбе стыкнуліся галовамі. Ну, такое часто бывае. Галоўнае, каб без рассячэння. Гэта, канешне, хацелася б, да, не бачыць. Ну, тут абсалютна гульнявы момант. Ніхто тут, канешне, правілы не парушаў. Ну, а Лошкіну ўсё ж такі ўдалося прабіць. Прабіў, а потым ужо ў патыліцу атрымаў ад саперніка. Разгулялі крумкачы гэты мяч, зноў перахопліваюць яго дынамаўцы, але зноў барацьба. Грачыха. Наперад гуляў Іван Радзіёнаў. Лошкін. Не праходзіць гэты пас на Рылача, і ад Рылача мяч за межамі поля.
Радзіёнаў. Неджи. Эбука праз цэнтр, няблага. Тамковіч. Ну, канечне, больш дакладна трэба Міраславу гуляць у такіх момантах. Шмат барацьбы. Ну і цікава, што Владзімір Бушма замен не рабіў перапынку, хаця, у прынцыпе, гэтага все мы чакалі. Да, я абяцаў, што вас пазнаёмлю з рэзервістамі. Ігор Малашчыцкі, Ягор Храленкоў, Дзеніс Лявіцкі, Роман Грыцкевіч, Мікіта Сцяпанаў, Ягор Карцоў, Алексей Бутарэвіч і Роман Юзыпчук. Это все тыя футбалісты, якія ў рэзерве Александра Сяднёва знаходзяцца. Ну, можа быць, хтосьці ўсё ж такі па хадзе другога тайма яшчэ на полі з'явіцца. Ну, гэта ўсе асноўныя штыкі каманды. Мы гэтых усіх, ну, амаль што ўсіх гульцоў, там, напэўна, за выняткам Романа Грыцкевіча бачым у матчах БТР вышэйшай лігі. Віталь Зыгмантович, Касука Намыката, Мікіта Кухцік, Даніла Гаўрыльчук, Константин Цвяткоў, Александр Томчык, Захар Холадаў, Ягор Антанович і Арцём Варанкович. Гэта рэзервісты Крумкачоў. Ну, гэтыя серыя фалоў, да, якая там літаральна ці не з першых хвілін у нас распачалася, не заканчваецца. Ну, чым далей будзе у нас гульня праходзіць, тым меней, канечне, моцы будзе ў Крумкачоў. Канечне, гэтыя фалы нікуды не знікнуць. Гэта ўсё зразумела. Ну, трэба трываць футбалістам Бушма. А што яшчэ застаецца? 52-я хвіліна. ЕДС на паўлаўца гуляе. Ну, вось такое сёння практыкаванне для дынамаўцаў, менавіта вось на фоне такога, ну, падатлівага, напэўна, так можна сказаць, саперніка. Крышачку тут папрактыкавацца вось у пазіцыйных гэтых наступах. Па ўскрыванні такой вось абароны вельмі насычанай. Часцяком бачым, што Крумкачы за лініяй мяча усім складам знаходзіцца. Ну і зараз тое самае, у прынцыпе, назіраем. Кавалевіч назад. Грачыха. Ковель гуляе на Івана Зенькова. Рылач. Ну і ад Ростислава Серага мяч сышоў за межы поля. Один дотык няблага Серы. Ну, прайсці Арыбгаджыеву тут перашкаджае Рылач. Зянькоў. Нема парушэння правілаў. Можна працягваць. Ну, а тут, канешне, фол з боку Максіма Ковеля. Яшчэ раз. Паўтор моманта. Ну, так, сам момант, канешне, у кадр не трапіў, але тым не менш, тут, канешне, было парушэнне абсалютна дакладна ад Максіма Ковеля. Радзіёнаў укідвае на Баранова. Один дотык Арыбгаджыеў. Баранаў, няблага. Ну і гэта перадача. Гоцман, ну што, праб'е Даніл ці не? Пас все ж таки задумаў Даніла. Можа быць, варта было б все ж таки паспрабаваць прабіць па варотах Александра Нячаева. Ну, вось у першым тайме толькі адзін удар у створ быў. Нячаев спакойна тут авалодвае мячом. Ну, гэты удар ад... Мне падаецца, да, Владислава Марозіка, вы памятаеце, калі вось накінуў яму Ростислав Серы справа, і ён прабіў вельмі нямоцна. Ну, адпаведна, недакладна ў вугал, а па цэнтры там мяч пайшоў. Вось зараз, мне падаецца, що ж такі мог Гоцман адважыцца взяць на сябе адказнасць і прабіць па воротах. Ну, вот вырашыў 77-й нумар Крумкачоў разыграць, што называецца, давернага. Ну, можа быць, і не меў рацыі все ж таки. Ну, там, што да ўдару справа не дайшла. В прынцыпе, яго пазіцыя была
вельмі і вельмі неблагая. Паўлавец назад. Мяча ў цэнтр. Паветраная барацьба. Грачыха. Едес. Попавіч. Ну вось так, на абвастрэнне на Дениса Кавалевіча з ім да апошняга адпрацаваў Буканеджы. Зноў барацьбу ў цэнтры мы назіраем. Ковель, можна працягваць, паказвае Максім Папок, рэферы гэтай гульні. Рылач, супраць яго Рыбгаджыеў, Рылач закід робіць на Ложкіна. Ложкіну штрафной, прастрэл. Мяч ідзе па паветры. Вельмі высока і недакладна. І урэшце рэшт пакінуў межы футбольнага поля. Гэта Арсеній Кудзін. Ну, канечне, у моманце з голам Ложкіна відавочна дапусціў памылку. Першы нумар Крумкачоў. Такі востры быў вугал. І, канечне, у такіх момантах галкіпер павінен гуляць надзейна. Ну, ведаеце, тым больш гэта можа, будзем казаць так, здзіўляць, таму што сам-то Владзімір Бушма гэта наш легендарны, не пабаюся гэтага слова, галкіпер, які шмат матчаў правёў у элітным дывізіёне, удзельнік еўракубкавых баталій неаднаразовы. Ну і вось так, яго самы што ні на ёсць падначальны вось так памыліўся. Ну, всякае бывае, мне не хочацца шмат слоў крытыкі казаць, канечне, на адрас Арсенія Кудзіна, ну, павінен, я думаю, з ім паразмаўляць Владзімір Бушма ўжо пасля гульні. Бачым мы зараз атаку. Крумкачоў левым флангам разбіваецца. Рыбгаджыеў. Ладуцька. Праз цэнтр. Баранаў. Вось так, зараз гуляе Серы направа. Можна, напэўна, рабіць прастрэл. Гоцман! Перашкаджаюць яму. Вуглавы для Крумкачоў. Там з Данілам Гоцманам да канца змагаўся Гілерме Едес. В прынцыпе, мы не так часта вуглавыя бачылі ад Крумкачоў па хадзе гэтай гульні. Можа быць, гэта нават і першы такі вуглавы. Яшчэ раз глядзім. Ну так, з-пад ног Едес мяч у Гоцмана выбіў. Глядзім, чым скончыцца гэтае стандартнае становішча. Падача высокая ў штрафную. Буканеджы імкнуўся прабіць, але акцэнтавана гэтага зрабіць, бачым мы, не атрымліваецца. Буйным планам зараз нігерэц на нашых экранах. Ну, не падладкаваўся пад мяч. Можа быць, так, мог ён все ж таки адхіліць корпус назад, тады мяч пайшоў не па такой траекторыі, пайшоў, можа быць, бліжэй да створа. Ну, не атрымалася. Паўлавец. Глядзіць налева, там сябе прапаноўваў, між іншым, Владзіслаў Лях. Ну, не вырашыў гэтую дыяганаль рабіць Паўлавец, гуляў з Едесам. І вось, на Попавіча. Лях. Робіць спурт туды. Ой-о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 й. Галоўнае там, каб абышлося без траўмы Владзіслава Ляха. Праз вось гэты рэкламны шчыт ён зараз перакуліўся. Ой-ой-ой-ой. Ну, пакуль што... Ага, вось у нас ёсць, дзякуй вялікі калегам, вось такі кадр. Ну, здымаецца на ногі Владзіслаў Лях. Ну, добра, што ўсё добра скончылася. Гэта, канешне, выглядала, да, вельмі і вельмі, ну, страшна, што ж тут па-іншаму сказаць. Ну, з іншага боку, каардынацыя сур'ёзная у футбалістаў. І, в прынцыпе, тут... Я думаю, што згрупаваўся і ўсё нармальна. З Владзіславам Ляхам можа ён гульню працягваць. Там проста вельмі шчыльна гэты рэкламны шчыт разам з вось гэтым вось памяшканнем, што там, гэтым навесам, гэтым ангарам, які тут вось побач з футбольным полем. Ну, дзякуй Богу, у Ляха ўсё нармальна, і ён гульню працягвае. 60 хвілін, амаль што каманды правялі на поле. У другім тайме мы з вами не бачылі забітыя галы. Попавіч перавод робіць на Владзіслава Ляха. Змяшчаецца ў цэнтр. Ну што, праб'е ці не? Не.
Все ж таки по-іншому гуляє Владислав на Рылача. Рылач, закид на далекую стойку, мяч усіх там перелятає, але все ж таки позмагався Денис Кавлевич за його, адвоював у Гоцмана, пас назад, Грачиха, Гедес. Ну что, ці будзе яшчэ один закид у штрафную, ну ён тут павінен быць і адбываецца. Гардзейчык першы на мячы. Лях. Становішся поза гульнёй, ну і так просто головой скидывая. Может быть, заслепила нават Сонніка зараз Денис Кавалевич, тому ось ён так згуляў, ну, не вельмі удала, будем казаць. Гедес. Жарко Попович зноў на бразильца. Ну, калі ён сёння вось першых хвілін і атрымлівае ўжо столькі часу, падаецца, што рыхтуе яго трэнерскі штаб Александра Сяднёва ўжо да баталій БТР вышэйшай лігі. Наперадзе у нас другі круг. На пачатку жніўня ён распачнецца. Ну а пакуль сочым за перпетэміяй БТР Кубка Беларусі. Ну і, канешне, заўзеем за нашых прадстаўнікоў у лізе чэмпіёнаў і лізе канферэнцыі. Ужо на наступным тыдні наступныя гульні. Будзем падтрымліваць БТ, Мінская Дынама і МЛ Віцебск у лізе канферэнцыі. Гэтыя каманды працягваюць выступаць. Ковель скидывае мяч назад. І спакойна тут, канешне, гуляе Александр Нечаев. Грачыха. Сінтэтыка, таму таксама гэты чыннік можа ўплываць на тое, што не ўсе гульцы сёння ў складзе Дынама на полі з'явяцца. Можа быць, супрацьпаказанні пэўныя ёсць. Ну, не ведаю, можа быць, нават ёсць такія супрацьпаказанні у Ягора Карцова. Ну, мне б хацелася па шчырасці яго ў гэты матч пабачыць, но наўрад ці гэта адбудзецца. Адзін з самых яркіх гульцоў апошніх сезонаў БТР вышэйшай лігі. У нас замены. Касука Намеката і Константин Святкоў выйдуць у складзе. Крумкачоў паведна адпраўляецца адпачываць Владислав Морозик і Давуд Арыбгаджыев. Для яго гэтая сустрэча таксама скончаная. У складзе дынамаўцаў другая замена замест Владислава Ложкіна уступае ў гульню пад 17-м нумарам Роман Грыцкевич. Калі я не памыляюся, гэта гадаванец слуцкага футбола. Ён у гэтым клубе выступаў. У прынцыпе, сур'ёзныя надзеі падае і дагэтуль. Ну, таму ось якраз такі і спатрэбіліся яго паслугі. Ну і, напэўна, яго там развіваюць берасцейскаму Дынама. Вось, калі ласка, вітаем мы новых гульцоў. Ну, атрымліваецца, што другая, трэцяя замены ў складзе Крумкачоў адбыліся на 63-й хвіліне. Ну і другая ў складзе Дынама. Ну, Ложкін сваю справу сёння ва ўсялякім разе зрабіў. Но гэта Касука Намеката, прадстаўнік краіны узыходзячага сонца Японіі. Ну, дарэчы, ось калі ўжо я завёў пра яго гаворку, то менавіта гэты футбаліст 12 ліпеня ў матчы мінскага дывізіёна другой лігі пераможны адзіны гол Крумкачоў забіў у вароты Энергетыка. У першым тайме адзначыўся Касука Намеката. Можа быць, сёння і берасцейцам заб'е. Паглядзім. Зараз Гоцман ідзе да чужых варот і прымушае саперніка парушыць на сябе правілы Даніла. Ну, як на мой сціплы погляд, я думаю, што ён самы актыўны гулец у складзе Крумкачоў у гэтым матчы. Можа быць, не заўсёды слушнае рашэнне ён прымае, гэта ўжо іншая справа. Але ось у самаадданасці дакладна яго не папракнеш.
Штрафны удар. Ну, колькі тут да ворот? Метраў, можа быць, 20-22. Хто гэты удар выканае, таксама цікава. Ну, а Александр Нечаев зараз выбудоўвае такую солідную стенку. Там у ёй адразу 5 футболістаў Дынамо. Каля мяча Касукіна Миката. Ну і, адпаведна, Константин Святков. Гэта тыя футболісты, якія толькі-толькі на полі з'явіліся. Няўжо будзе біць Константин Святков? Не, б'е на Миката ў далёкі вугал міма. Ну, вось так японец мог зараз засмуціць Александра Нечаева і забіць у другім матчы запар. Ну, як мінімум, у другім матчы, можа быць, ён і дагэтуль адзначаўся. Не так добра я падрыхтаваўся, скажу, сябры шчыра, да гэтай гульні. Не глядзеў, як там крупачы гулялі раней. Ну, ведаеце, удар такі атрымаўся шчыльны, у вугал меціў, але не пацэліў Касукіна Миката. Ну, вось ён момант для крумкачоў, каб все ж такі забіць хаця б адзін гол у адказ. Зянькоў. Пас назад. Попович. Лях. І на Гедеса. Все спокойно. Тут вось у тыле берасцейцаў. Ковель. Закид. Гуляе головой Радзіёнаў. На Миката пайшоў на гэты мяч. І Ковель правілы парушыў на японцы. Трэба гасцям адыходзіць назад. Яшчэ раз на паўторы. Ну так, тут, в прынцыпе, ведаеце, вот гэты фол быў такі небяспечны ад Максима Ковеля, таму што, ну, мог так па інерцыі пайсці зараз японец на свайго ж паплечніка па камандзе, на Януша Ладуцьку. Калі футбалісты там Калі футболісты, конечно, сутыкнулись, там, крый Божа, то гэта было б, конечно, страшно выглядало. Ну, дзякуй Богу, что так не адбылося. Гуляе тут головой Иван Зяньков, гуляе головой в свою шаргу. Так, я тут отправил Давуда Рыбгаджиева на замену. Не, все ж таки гэта заменили не яго. На Миката не замість його вийшов. Неджи. Кудін. Закид дыяганальны на Рыбгаджиева. Ось якраз такі Рылач першы паспявае, выбівае мяч на вуглавы. Подача от Миката. Выходит з ворот. Александр Нечаев спокойно гуляе. Так, ну, цяпер я зразумеў, няма на футбольным полі Гардзейчыка. Вось яго менавіта заменіў Константин Цвятков. Ну, карацей, на Миката і Цвятков выйшлі замест Гардзейчыка і, адпаведна, Марозіка. Все, сябры, выправіўся. А гэта подача. Подача, ну, не дацягнуўся. І не было такой магчымасці ўвогуле дацягнуцца да такой вось падачы высокай у футболіста Дынамо. Зянькоў. На Жарка Поповича у фланг. Рылач. Трэба абвастраць. Рылач сыходзіць ад Неджа. Той падае. Ну, трэба мяч, конечно, выносіць за межы поля, таму што нігерыйцу вельмі балюча. І зноў-такі у нас гульня гэтая будзе припынена. Ну и, конечно, медперсонал з'явится на поле. Да, Буканеджи. Ну, там ішоў просто на обвострение Рылач, и он абсолютно футболиста не чапал. Так просто атрымалася, что ось у
гэтым імкненні спыніць Андрэя Рылача. Вось крышачку так атрымаў па нагах 12 нумар. Ну, добра, што нават тут ўсё ж такі медперсанал не з'явіўся, так што і Неджы з поля не варта сыходзіць. Працягнуць каманды гульню 11 на 11. Тым часам у нас ўжо 70 хвілін праведзена на полі. У тайме нумар 2 мы галоў не бачылі, што, ў прынцыпе, заканамерна. Як я мяркую, ўсё было вырашана ўжо у першай 45 хвілінцы. Дзякуючы галявому дублю Дзениса Кавалевіча, яшчэ раз скажу, і трапнаму удару з востравага вугла Владзіслава Лошкіна. Радзіонаў. Касука намыката галавой гуляе. Так, сябры, выправіўся, але зноў-такі з памылкай. Все ж таки Тамковіча замяніў намыката. Гардзейчык у нас на полі, да. Сам сябе пасмяяўся, ну бывае. Яшчэ дзве замены рыхтуе Александр Сяднёў, Егор Хралянкоў і Мікіта Сцяпанаў. Адпаведна, пад 6 і 18 нумарамі выйдуць у бліжэйшы час на футбольнае поле. Яшчэ дзве ракіроўкі ад трэнерскага штаба. Нават 3, так, яшчэ у нас Дзяніс Лявіцкі з'явіцца пад 11 нумарам. Ну, масавыя замены, ўсё ж такі тыя самыя часавыя слаты трэба ўлічваць. У Александру Сяднёву, адпаведна, Владзіміру Бушме. Па адным футбалісце, калі будзеш выпускаць на полі, то толькі траіх і заменіш. А яшчэ раз скажу, дазволена на гэтай стадыі 1/16 фінала БТР Кубка Беларусі рабіць адразу 7 замен. Ну, вось гэта будуць ужо па парадку 3, 4 і 5 у складзе Дынама. Рылач на фланзе. Супраць яго 2 сапернікі. Ну і што? Мяч перахапіў Ладуцька. Грачыха. На Владзіслава Ляха. Кароткая перадача на Грыцкевіча. Грачыха. Грачыха ў напрамку да Кавалевіча. Ідзе мяч, але моцна выйшаў з варот Арсеній Кудзін. Спакойна ён гэты пажар патушыў. Грыцкевіч. Ну, от бачыце, не стае, канешне, хуткасці, ўжо эмоцыі крумкачам. Ну, не пазайздросціш ім. Але з іншага боку, тое, што каманда дабралася да гэтай стадыі ўжо і не ўпершыню, гэта ўжо пэўная адзнака якасці. Мне ўсё ж такі хочацца больш кампліментаў казаць на адрас гэтага клуба першай лігі, вельмі самабытнага. Александр Нячаеў з мячом, ну сёння ў яго асаблівых праблем не было. Можам мы ўзгадаць, пэўна, той самы удар Касука намыката зусім нядаўна, ну і спробу прабіць яшчэ ў першым тайме Владзіслава Марозіка. Рылач змяшчаецца ў цэнтр. Робіць перадачу на Паўлаўца. Паўлавец на Гедеса. Бразілец нізам у цэнтр. Кавалевіч. Грачыха. Зноў пазіцыйны наступ. Зноў вось чакаюць свайго шанса берасцейцы. Ну і ўсё. Цяпер пачынаецца спачатку ад цэнтральных дэфаў. Гедес. Попович.
Грачыхаў один дотык, там за мяч пазмагаўся Грыцкевіч і спакойна Іван Радзіёнаў, бачачы, што нікога побач няма, скінуў мяч Кудзіну. Ну, той паспяшаўся, відавочна, ну, не патрабавала гэтага сітуацыя. Ну, такім чынам Арсеній Кудзін дазваляе зрабіць ўсё ж такі замены трэнерскаму штабу «Дынама». Замест Дзяніса Грачыхі. Замест Уладзіслава Ляха. І хто ж яшчэ там у нас сыходзіць з поля? Зараз даведаемся. Грачыха, Лях па-за гульнёй. Харлянкоў, Лявіцкі і Мікіта Сцяпанаў. З'явіліся на сінтетицы дзюжгруганы. Ага, ну і Андрэй Рылаш таксама па-за гульнёй апынуўся вось на 76-й хвіліне. Чвэрць гадзіны застаюцца у нас у гэтым матчы. Тут, да, зычны голас Арсенія Кудзіна, напэўна, не толькі заўзятары пачулі, а жыхары дамоў, якія тут побач знаходзяцца. Ці нейкіх прадпрыемств, хутчэй так, тут такая у нас прамысловая зона ў гэтым раёне сталіцы. Но сёння нядзеля, так што наўрад ці там рабочыя працуюць. Ну, гэты голас галкіпера все пачулі. Ну, а тут зноў у нас парушэнне правіл. Дасталася Алексею Баранову. Кудзін. Ох, Кудзін. Тут, канешне, мог сам сабе праблемы даставіць, але абышлося для галкіпера Крумкачоў. Кудзін не спяшаецца. Тры замены зрабіў Владзімир Бушма па хадзе этой гульні. Да, вось той самы момант, ну, мог тут няшпаркага галкіпера занепакоіць, адпаведна, пакараць. Дзяніс Кавалевіч, ну, што называецца, пашанцавала ў пэўнай ступені галкіперу каманды са сталіцы. Радзіёнаў. Гардзейчык, кароткая перадача, Цвяткоў. Ну і памылка 24-го нумара. Ну, вось так, все ж таки, сябры, адну з каманд элітнага дывізіёна на гэтай стадыі 1/16 фінала мы страцілі. У серыі пенальці Орша выбіла з розыгрыша Новаполацкі Нафтан. Вось самы, напэўна, такі сенсацыйны вынік гэтай 1/16 фінала. Ну, 8-1. Белшына перагуляла прадстаўніка другой лігі Вікторыю з Марынай Горкі. Такім чынам у нас усе ўжо, ну, трэба, канешне, дачакацца заканчэння нашай гульні Крумкачы Дынама Брэста. Так, усе ўдзельнікі 1/8 фіналу ўжо вядомыя. Ось той самы момант папярэдні тут. Што, можна сказаць, што Давуд Рыбгаджыеў сваіх выратаваў. Толькі в углавым все скончылася. Будуць яшчэ замены ў складзе Крумкачоў. Падача і удар па варотах Максіма Кобеля галавой, але недакладны. На полі з'явяцца Захар Холадаў пад 44-м нумарам і Даніла Гаўрыльчук. Яшчэ раз давайте паўтор паглядзім. Ну, да, ніхто там не гуляў з Максімам Ковелем і спакойна ён прабіў. Ну, вось не хапіла дакладнасці. І так, выходзіць Гаўрыльчук замест Серага. Адпаведна, замест Гоцмана Захар Холадаў. Ну, Данілу Гоцману мой персанальны вялікі дзякуй за гэтую гульню. Вельмі гэты венгер стараўся, вельмі імкнуўся занепакоіць Александра Нечаева, абвастраць гульню.
прыцягваць увагу абаронцаў Александра Седнёва. Ну, вызначыцца ніяк, я маю на ўвазе, каб гэта адбілася на табло, не здолеў ўсё ж такі Даніла. Ну і вось цяпер ён ужо на лаве запасных. Ну а тут што? Тут удар па варотах ад Дзяніса Левіцкага, будзе яшчэ адзін вуглавы. Гэты удар быў заблакаваны. Да, ну, як кажуць, куражацца крыху дынамаўцы, а Лявіцкі, гадаванец Магілёўскай школы футбола, зараз вось так быццам бы з наска, як мне падалося, імкнуўся прабіць, но трапіў у саперніка. Падаваць будзе Гильерми Гедас, бразилец. Вундеркинд. Кудзін. Хто тут на падборы аказаўся першы? Не вельмі зразумела. Ну а цяпер зразумела, што берасцейцы, таму што будзе Буканеджы мяч у гульню уводзіць заўтра. Все ж таки не Неджы гэта зрабіў Ардзівонаў. Грыцкевич, няблага ў адборы дзейнічак. Дзяніс Кавалевич, Гедас. І гуляе ён з паўлаўцом. Ну, Гедас быццам бы пайшоў са сваёй пазіцыі цэнтральнага абаронцы наперад. Дапамагаць сваім у атацы, чаму бы не. Ну, тут, в прынцыпе, і... Цяпер ужо дынамаўцам і не патрэбныя гэтыя тры абаронцы. Так што цяпер толькі вось паўлавец Сцяпанаў і Гедэс, які дапамагае групе атакі. Вось гэтых абаронцаў мы на такіх пазіцыях бачым. А, ну так, яшчэ ёсць, канечне, і Максім Ковель, да, пра яго таксама не варта забываць. Ага, не, ну тая тройка захоўваецца. Так, все ж таки бяру свае словы назад, а Гедас пайшоў гуляць у апорную зону. Гэта цікава. Ковель. Зянькоў проста наперад. Ну што, пазмагаецца Грыцкевич там з Гардзейчыкам, здаецца. Ну так і ёсць. Прастрэл робіць 6-й нумар Дынама, Ягор Храленкоў. Што будзе вуглавы? Так, зноў і зноў. І зноў на газоне апынаецца футбаліст Крумкачоў. Зноў штосьці там тое, што перашкаджае працягваць гульню. Восемьдесят третья хвіліна. Ну, на роўным месцы. На роўным месцы. І гэта той самы Захар Холоду, які толькі з'явіўся на полі. Ну, не хацелася б. Тут літаральна 2-3 хвілінкі правёў, і ўжо, можа, і замена яму спатрэбіцца. Роман Юзыпчук пад нумарам 77 выходзіць на футбольнае поле ў складзе Дынама, і замяніў ён чарнагорца Жарка Попович. Замяняе. Зараз мы гэтую замену фіксуем. Ну і што там з Захарам Холодовым? Здолее ён? Не, паказвае зараз Арсеній Кудзін, што патрэбная замена. Ну колькі? Ну сапраўды хвілінкі 3 Холодов на поле правёў. Ну і вось так на роўным месцы. Ну, можа быць, да, не падрыхтаваным выйшаў на поле. Штосьці тут тое, што мне сапраўды як каментатару вытлумачыць вельмі цяжка. Ну, непадрыхтаваны арганізм, сінтэтыка. Можа, аступіўся няўдала. Бачу мы, што дапамагаюць зараз Захару Холодову і яго партнёр па камандзе Евген Гардзейчык і Дзяніс Кавалевич. Да. Ну што, зычым, канечне, здароўя Захару. Спадзяемся, што траўма будзе несур'ёзнай. Ну, а пакуль Крумкачы ў меншасці. Атака Дынама. Ну, вось, можна у большасці зайсці на 4-й гол, чаму бы не. І так, в прынцыпе, на чужой палове поля
Берасцейцы вельмі шмат часу праводзяць у другім тайме. Паўлавец гуляе на Ковеля, кароткі пас і не спяшаюцца цэнтр дэфы. 85-я хвіліна. Ну, хто там замест Холодова выйдзе? Таксама вось цікавае пытанне. Удар по воротах і Арсеній Кудзін не дазваляе Дынамо зрабіць лік 4-0, а цяпер дазваляе. Все ж таки свайго берасцейцы дамагліся. Гэта Роман Грыцкевіч на 85-й хвіліне. 17-й нумар робіць лік 0-4 ў гэтай гульні. Так что так, сапраўды у большасці ўдалося забіць зараз вось дынамаўцам. Ну, што ж, такое таксама бывае. Восемьдесят 85-я хвіліна, давайте яшчэ раз зафіксуем. Роман Крумкачы забіў нумар 17 Роман Грыцкевіч. Грыцкевіч ось зрабіў лік такім. Фол у цэнтры поля. Ладуцька. Короткая передача направо. Не варта было спяшацца, таму што мяч быў у руху, а ён не павінен быць у руху перад стандартам. Цвяткоў. Ладуцька. Кралянкоў, ну і што там, парушаныя правілы на Денисе Лявіцкім? Так. Намеката. Ну, я так разумею, что так для проформы все ж таки іншыя футболисты тут у нас у Крумкачах у заявцы. Так что замены не будзе. Ось траўмаванаму Захару Холодову. У 10 будзе працягваць гуляць мінскі клуб ось до конца гульні. Ну і 10 пропустили, яшчэ раскажу. Крумкачы вось пасля удара Грыцкевіча. Хаця дагэтуль там, в прынцыпе, шыкоўны просто сейв зрабіў Арсеній Кудзін. Ну, дапамагчы галкіперу ўжо палявыя гульцы былі не ў стане. Ковель. Александра Паўлаўца, Максим Ковель. І зноў Паўлавец. Сцяпанаў на Лявіцкага. Ну, зноў-такі цікава будзе даведацца, як ацэніць гульню сваіх футбалістаў. Ох, момант яшчэ адзін быў, на гэты раз у Гільерме Гедаса. Ну, калі б і бразілец, які зараз вось тут замест мяча ў варотах аказаўся, забіў, канешне, ну, быў бы сабою вельмі задаволены гэты хлопец. Яшчэ раз давайте паглядзім на паўторы. Гэта Роман Юзыпчук зрабіў перадачу. Ну і ось выскокваў разам з Гільерме Гедасам Давуд Арыбгаджыеў, але ну, перашкодзіць ён не здолеў гэтаму удару. Ну, для Крумкачоў добра, што Гедас прабіў недакладна, мяч пайшоў ад яго галавы высока ўгару. 89-я хвіліна. Ну, в прынцыпе, тут, ведаеце, па законах жанру можна штосьці паспрабаваць падсумаваць. Глядзім, Грыцкевіч забівае і робіць галявы дубль. Ну, ось, далучаецца ён такім чынам да
Дзяніса Кавалевіча. Ось па колькасці галоў гэты матчы Кавалевіч забіў двойчы ў першым тайме. Роман Грыцкевіч столькі ж разоў паразіў вароты крумкачоў у тайме пад нумаром 2. Ну, апынуўся ён перад адзіным Арсеніем Кузінам. В прынцыпе, ведаеце, у такіх выпадках кажуць, што мог ён нават запытацца ў галкіпера, які ж там вугал мяч накіраваць. Правалілася абарона крумкачоў, ну і такім чынам яна больш простай сітуацыю для Романа Грыцкевіча, вельмі маладога таленавітага футбаліста зрабіла. Канешне, на паўторы мы зараз паглядзім за гэтым момантам. Ну вось, выскакнуў сам-насам з Арсеніем Кузіным і спакойна яго перагуляў. Ну і цяпер наша ўвага скіравана павінна быць да Сергея Набокіна. Ну, можа быць, нават, ведаеце, пры такім ліку 5-0 Максім Папок нічога і кампенсаваць не будзе. Я думаю, што гэта правільна. Так і ёсць, Максім Папок робіць фінальны свісток 5-0 на карысць берасцейскага «Дынама». Першая хвіліна Дзяніс Кавалевіч 0-1, 21-я Владзіслаў Лошкін 0-2, 37-я Дзяніс Кавалевіч 0-3, 85-я Роман Грыцкевіч 0-4, 89-я Роман Грыцкевіч 0-5. Віншую берасцейскае «Дынама» з выхадам у 1/8 фінала БТР Кубка Беларусі. Дзякуй за гульню крумкачам, за выступ у гэтым розыгрышы. Андрэй Ільеня быў у прамым эфіры ютуб-канала Беларускай федэрацыі футбола. Сябры, вялікі дзякуй за ўвагу, усяго добрага і да сустрэчы. Дякую за підтримку, сябри. Сачіться за нашими соцсетками. Разом зможемо перемогти. Была знойдена банковская картка на имя Александр Тиханович. Банковская картка на имя Александр Тиханович. Картка знаходится у диктора. Подойдите до дикторской, как забрать картку. А зараз праз рандомайзер мы выявим переможцу нашего розыгрыша по программкам. Перемагає программка с номером 82. Просим уладальника программки с номером 82 пройти в центр поля для узнагародження. Программка номер 82. А зараз ми обвістимо переможцю серед тих, хто навідав гэты матч по запрошенню від футбольної школи Гругани. Перемагає номер 15. Запрошаємо переможцю до бровки поля для узнагародження.